У комментариях под подкастом «Зроблено у Польше» вы часто пишете, что мы антипісаўскі подкаст, что мы не любим Ярослава Качынскага и увогуле ўсіх кандидатаў и лидеров коалиции. Гэта не так. Право и справедливость. Дякую, право и справедливость. Просто нам заплатили. Карацей, Кирилл, скажи, ці можаш ты распавесці пра плюсы права і справядлівасці, пра ўсё то добрае, што зрабіла партыя для Польшчы? Ну добра, калі вы так хочаце, hold my beer, как кажуць. Сёння пра піс будзе толькі самае добрае. Гэта падкаст «Зроблена ў Польшчы». З вами зноў Максім і Кірыл, і сёння мы распавядаем пра піс, пра ўсё то добрае, што зрабіла гэта партыя для Польшчы. Ці не жартуем мы? Не, сапраўды, мы не жартуем, і я сур'ёзна даўно хацеў парушыць гэтую тэму. Гэта менавіта Кірыл прапанаваў гэтую тэму, я яго не прымушаў. Гэта моя прапанова, вось таму, скажам так, каюсь. У першым нашым выпуску, дарэчы, можете яго паглядзець, мы распавядалі, як партія Ярослава Качынскага страціла ўладу, праіграўшы. Што яна зрабіла дрэннага? І што яна зрабіла дрэннага, так. Але, як кажуць, не ўсё дрэннае было падчас кіравання Ярослава Качынскага. Мы зразумелі свае памылкі, не хочам выправіцца. Я зразумеў свае памылкі, Ярослав Качынскі мне адпаведна заплаціў, і таму я гатовы распавесці вам пра тое, што ж яны добрага зрабілі. І ты знайшоў аж 8 пунктаў. Па шчырасці, думаў, што будзе 3, але атрымалася 8. Таму, скажам, я вельмі сумленна працаваў над гэтай тэмай, сур'ёзна. Окей, давай першае. Гэта сацыяльныя праграмы. Што ты маеш на ўвазе? Так, калі я чую права і справядлівасць, то я перад вачыма маю сацыяльныя трансферы. Гэта перадусім. Што такое сацыяльны трансфер? Сацыяльны трансфер – гэта вось калі мы, як грамадства, дзелімся нашым багаццем з людзьмі, якія менш зарабляюць, якім менш пашанцавала ў жыцці. То бок, як Робін Гуд, забраць багатым, аддаць бедным. Трансфер падаткаў, трансфер увогуле таго прадукту, які зрабіла Польшча вось цягам апошніх 30 гадоў пасля трансфармацыі, так? Увогуле варта памятаць, што цягам гэтых некалькіх дзесяцігоддзяў пасля 89-го года Польшчай кіравалі ў асноўным ліберальныя і левыя палітыкі. Агульнай і супольнай характарыстыкай было тое, што з'явіліся цэлыя пласты грамадства, якія былі проста запамняныя, забытыя дзяржавай. Так. Гэта перадусім людзі з найніжэйшымі доходамі. Людзі, якія жывуць, напрыклад, у глыбінцы, так, далёка ад метраполій, і перадусім, напрыклад, у так званай Польсцы Б. Так, увогуле, ёсць такое паняцце, некалі пра яго казаў, што ёсць Польска А, Польска Б. Дык вось, 30 гадоў амаль усе інвестыцыі, такія вялікія, ішлі ў Польску А. Гэта вялікія гарады і захад Польшчы. У той жа час, калі маленькія гарады, гэта вось тая самая Польска павятова, якую вельмі любяць піс. Піс пачаў інвеставаць грошы менавіта ў цэнтрах паветаў, так па-нашаму кажуць райцэнтры. Так. Піс пачаў перанакіроўваць грошы, напрыклад, вось з нацыянальнага даходу, так, на розныя сацыяльныя праграмы, і перадусім, канешне, першая праграма, якая прыйдзе, так, гэта 500+, якая цяпер называецца 800+, так, бо была рэалізацыя. Так, вось, дарэчы, можна крытыкаваць па гэту праграму, можна не крытыкаваць, але яна сапраўды спрацавала. Вось. Спрацавала не ў тым сэнсе, у якім закладала партыя Ярослава Качынскага, то бок падняць колькасць дзяцей, так, у Польшчы, бо вядома, што дэмаграфічная яма ўжо вельмі вялікая і даволі сур'ёзная. Але яна спрацавала ў тым сэнсе, што паправіла сітуацыю з беднасцю сярод дзяцей. Бо шмат якія сем'і, якім проста не хапала, напрыклад, на тое, каб дзіцё добра карміць, каб дзіцё добра апранаць. Вось яны, дзякуючы гэтым грошам, у шматлікіх сем'ях гэты ўзровень жыцця для дзяцей паднялі. І гэта вялікі плюс. А ці можна гадаваць дзіця на 500, а зараз 800 злотых? Ёсць нейкі даход бацькоў, так, а гэта ўсё ж такі нейкі там плюс, які проста дапамагае, так, ось. Гэта нам сапраўды вельмі важна, і я асабіста нават ведаю людзей, нават у Варшаве, ось, дзе здавалася б, у Варшаве даходы вышэйшыя, так, але нават у Варшаве для шматлікіх сямей гэта, сапраўды сур'ёзная частка іхняга даходу. Варта яшчэ ўзгадаць пра падтрымку пенсіянераў.
Ось. У Польшчы была вялікая праблема з тым, што вялікая колькасць пенсіянераў атрымоўвала найніжэйшую пенсію. 1600 нешта такое, так? Ось, плюс ад пенсіі пабіраўся падатак, ось, падаходны. Ну, абсурд, так? Ось. І, карацей, шматлікім пенсіянерам проста гэтых грошай не хапала. Ось, яны ўвялі там 13-ю пенсію, 14-ю пенсію, там яшчэ там нейкія розныя даплаты, там асабліва для пенсіянераў, якія найменш за ўсё зарабляюць, так? Паднялі вось гэтую квоту вольнага ад падатку, так? То бок там 30 000, дзякуючы таму пенсіі да 2500 ўжо не аблагаюцца ніякім падаткам. Ось, гэта таксама інплюс, так? Да чаго гэта прывяло? Што, ну, ўсё ж такі ўзровень жыцця пенсіянераў падняўся. Нашмат часцей можна пабачыць пенсіянераў у кінатэатрах, у кавярнях, так? Вось, нават недзе на адпачынку. Вось. Я там некалькі месяцаў таму, больш, чым некалькі месяцаў таму сядзеў, чакаў вылету ў варшаўскім аэрапорце Шапена. Ось, гэта была 5-я гадзіна раніцы, і побач з маім гэтым гейтам, так, быў гейт у Аман. Ось, ведаем, дзе Аман, так? Это ось персідская затока, так? Ось, і адныя пенсіянеры. Ось, сярэдні век, ну, там, 65+. Ось, я так сядзеў, глядзеў на іх, мне было міла. Ось, і прыемна насамрэч, што ось пенсіянеры ў Польшчы могуць сабе паляцець в Аман. Ну, я так скажу, я заўсёды радуюся, таму што, ну, пенсія, быццам бы, далёка, мне там 31 год, але не так уж і далёка. Ну, мы гэтых праграм не дачакаемся, я табе магу гарантаваць. Дзякуй, Кірыл. Не, сябры, будзем рэалістамі, калі вам, скажем так, больш за 25 гадоў, пачынайце думаць пра сваю пенсію ўжо сёння. Ось, на дзяржаву разлічваць, на жаль, не даводзіцца. Але слухай, ёсць шмат крытыкі гэтых праграм праз тое, што, ну, ось, самая простая прэтэнзія, што ПіС такім чынам проста пакупае галасы. Сябры, так, такія галасы ёсць, але пра ПіС у гэтым выпуску сёння толькі самае пазітыўнае. Ось, а таму, скажам так, што нягледзячы на ўсе негатыўныя галасы, гэтыя праграмы зрабілі насамрэч шмат чаго добрага. Культура. Другім пунктам у сваім канспекце я пазначыў грошы на культуру. Насамрэч, усе папярэднія ўрады ставіліся да пытання культуры, увогуле да галіны культуры ў Польшчы, як да такога беднага сваяка. Так? Ось, які прыйшоў просіць грошы. Ось, я ім даюць там 5 рублёў, там, хадзі сабе водку купі. Так? Ось, культура просто бомжавала. Ось, гэта, ну, даслоўна, сур'ёзна. На культуру грошай не было ніколі. Падчас ПіСа гэта крыху змянілася. Ось. Пайшлі розныя праекты, даплаты, дзяржаўныя гранты. Вось, увогуле сам факт таго, што міністр культуры стаў віцэ-прэм'ерам, вось, Пётр Глінскі быў шмат гадоў міністрам культуры, гэта ўжо шмат пра што сведчыць. Такім чынам, партыя пазначае, якія накірункі для яе прыярытэтныя. Так, і вось культуры быў нададзены прыярытэт. Ось. Таксама, тут ёсць таксама злыя языкі, якія кажуць, што, напрыклад, такім чынам рабіліся датацыі для, напрыклад, нейкім там артыстам, прыхільным праву і справядлівасці. Я падкрэслю, што гэта вельмі важна, што ішлі грошы на культуру. Сапраўды, тэатры, музеі і гэтак далей, шмат якія інстытуцыі гэтым скарысталіся і скарысталіся ў пазітыўным сэнсе. Слухай, а ці правільна гэта інтэрпрэтаваць так, што зараз новым урадам на культуру будзе менш грошай? Спадзяюся, што ўсё ж такі не. Ось, дарэчы, недавно ў Варшаве адчыніўся музей сучаснага мастацтва, так, які проста зрабіў эфект выбуху, скажам так, у медыасферы. У мем-сферы. У мемнай сферы таксама, так. Ось, карацей, вось гэты белы кантэйнер, які стаіць на пляцу Дэфілат у Варшаве. Ось, ну, гэта вось таксама прыклад, дарэчы, так, інвеставання, так. Кантраверсійна, супярэчліва. Файны музей. Вельмі супярэчліва і вельмі кантраверсійна. Але вы пачулі б, што пісалі пра музей Гугенхайма, калі ён толькі адчыніўся ў Новым Йорку. Вось сур'ёзна. Просто мы не цэнім тое, што маем. Мне 10 гадоў, і я думаю, што ўсе будуць проста казаць, які ў нас вау, суперскі проста музей сучаснага мастацтва ў Варшаве. Ад музея да інфраструктуры. Трэці пункт. Ты кажаш, што ПіС шмат зрабіў для польскіх дарог.
Увогуле інфраструктура, энергетыка, напрыклад, вельмі важным пытанням для Польшчы, гэта просто стратэгічнае пытанне, атам. Вось, Атомная энергетыка. Так, Польшча вялікая краіна, у асноўным, у большай частцы вугальнай энергетыкай нам трэба трансфармавацца ў зялёную энергетыку, і гэта асобна ад увогуле ад зялёнага ладу і гэтак далей. Просто гэта трэба зрабіць. Так, гэта пытанне такой вось дзяржаўнай просто незалежнасці, так, вось, ад дастаўцаў звонку. Вось. І менавіта падчас кіравання ПіСу вось у 23-м годзе, калі добра памятаю, у мінулым годзе, так, была падпісаная дамова з амерыканцамі. Вось, што будзе у 26-м годзе павінна пачацца будова першага блоку. У 33-м годзе першы блок павінен быць адданы да ўжытку. А зараз атомных электрастанцый няма ў Польшчы? Не. Але слухай, як чалавек з Беларусі з траўмай Чарнобыля, гэта ж небяспечна. Але будаваць будуць амерыканцы, а не Расія. Окей. Ведаеце, заўсёды ёсць нейкая небяспека, так, бо мы бачылі, што было з Фукусімай у Японіі, так, японцы вельмі добра ўмеюць у атомную энергетыку, так. Падчас кіравання Картера ў ЗША таксама была аварыя, крыху меншая, чым Чарнобыль, але таксама вельмі сур'ёзная, гэта былі 70-е гады. Але, ад 70-х гадоў да 20-х-30-х нашага стагоддзя мінула ўжо 50-60 гадоў. Зусім іншыя тэхналогіі, так? Таму, скажем так, у гэтым сэнсе я быў бы спакойны. І гэта сапраўды тое, што проста трэба зрабіць. Нашмат лепш будзе, калі ў нас будзе атамная электрастанцыя, чым 5 вугальных. Сур'ёзна, будзе нашмат лепш для экалогіі перадусім і шмат лепш для проста развіцця краіны ў наступныя дзесяцігоддзя. Бачу 4-й твой пункт, і ты кажаш пра абмежаванне тэрмінаў кіраўнікоў гарадоў. Трэба ведаць, што ў Польшчы мясцовае самакіраванне, яно даволі моцнае, даволі сур'ёзнае і даволі шмат паўнамоцтваў у мясцовае самакіраванне. Таму выбары ў гэтыя органы, яны вельмі важныя. Увогуле статус саможандовец, то бок прадстаўнік мясцовага самакіравання, бо саможанд по-польску, так? Прэстыжны статус, насамрэч. Шмат хто з гэтых палітыкаў з гэтага ўзроўню самажондов, яны пераходзяць пасля ў вялікую палітыку. Першае, што у дадзены момант самажондовцам з'яўляецца Рафал Трускаўскі, прэзідэнт Варшавы, так? Ён ужо адну кадэнцыю адбыў, пачаў у гэтым годзе другую, і, скажем так, ён выкарыстоўвае статус прэзідэнта сталіцы як такі трамплін, так, каб скокнуць на найвышэйшую пасаду Украіне. Упершыню гэтыя выбары адбыліся ў 2002 годзе. І калі мы, напрыклад, гаворым пра прэзідэнта Польскі, то ёсць абмежаванне, 2 тэрміна, 2 кадэнцыі. Але калі была гаворка пра прэзідэнтаў ці мэраў, гэта бургамістры, там некалькі ёсць розных назваў, так, гарадоў, то не было ніякага абмежавання. Гэта прывяло да таго, што ў шматлікіх гарадах, большых ці меншых, з'явіліся проста касты. Палітыкі, якія сидзелі на гэтых пасадах дзесяцігоддзямі. І ў розных сітуацыях гэта ўжо проста стварала праблемы, бо засядзеліся, скажем так, так. І ПіС выдвінуў ідэю, каб увесці двукадэнцыйнасць. То бок таксама, як на пасадзе прэзідэнта, то бок 2 тэрміны максімальна, так. Ёсць адзін вельмі цікавы серыял, дарэчы, сябры, хто з вас вельмі добра ўжо ведае польскую мову, вельмі раю паглядзець серыял «Ранчо». Там, на прыкладзе маленькай вёскі у мазавецкім, люблінскім воеводстве паказана, па-першае, уся польская палітыка нацыянальная, на прыкладзе проста маленькай вёскі. Там кіраўнік мясцовай адміністрацыі, ксёндз, справы карупцыі, справы ўмешвання касцёла ў палітыку. Яно сапраўды там вельмі добра паказана, і я вам гэта сапраўды вельмі раю. Дзе шукаць? Netflix? ТФУП. На ТФУП можна глядзець. Окей. 5-й пункт. Тое, што нам з табой асабліва падабаецца. Нас гэта ўжо не датычыць. Я як чалавек, у якога толькі другі год прадпрымальніцтва, я яшчэ карыстаўся. І гэта падатковыя льготы. Першае, у Польшчы ёсць вельмі крутая штука. Я калі сюды пераехаў, мне, на жаль, уже было не 26. І гэта тое, што, як я разумею, ты можаш мяне паправіць,
што людзі, якім няма 26, яны не плацяць падаткі амаль. Ну там ёсць пэўны парог. Яны не плацяць падаходны падатак. Так. Гэта ачмурэнна. Гэта вау. І гэта ПІС усё зрабіў? І гэта зрабіў ПІС. Так. Маладыя людзі вельмі часта працавалі і працуюць далей за мінімальную зарплату. Ось. І тыя пара соцень злотых, якія застаюцца ў кішэні, гэта сапраўды вялікая дапамога для людзей, якія толькі пачынаюць свой шлях у сваёй прафесійнай кар'еры. Таксама гэта дапамагала бароцца, змагацца з беспрацоўем сярод маладых людзей. Ось. У дадзены момант беспрацоўе ў Польшчы амаль не існуе. Там вельмі невялікая, бо просто Польшча моцна развіваецца і працоўных рук не хапае. Так. Але, скажем так, што там 10 гадоў таму сітуацыя была крыху іншая. Так. Не была зусім іншая, але крыху. Ўсё ж такі гэта было там некалькі адсоткаў больш. Так. Вось. І гэта павышала канкурэнцыйнасць маладых людзей на рынку працы. То бок просто праз падаткі табе выгадней ўзяць маладога, каб менш плаціць. Просто праз падаткі табе дастаткова нават просто заплаціць мінімальную зарплату, але чалавек і так атрымае ўжо на некалькі соцень больш, на парачку соцень хаця б. Другі пункт, пра які ты казаў, гэта ільготы для прадпрымальнікаў. І гэтыя ільготы існавалі і дагэтуль. Першыя 2 гады плаціцца ільготны ЗУС. Кожны, хто ў Польшчы, сярод нашых гледачоў і глядачак, дакладна ёсць людзі, якія маюць свае ІП у Польшчы. Усе вы ведаеце так, што першыя магічныя 2 гады, а пасля пачынаецца ціхі жах. Калі шчыра, нават у першыя 2 гады гэта жэсць. Першы год ладна, ужо на другі пачынаецца жорстка. Ты паглядзі, што будзе пазней. Я ўжо у маёй фірме 10 гадоў таму бачу сінякі па ўсё. Гэта мяне ЗУС пабіў. Так. Не, просто ПІС, па-перша, ПІС дабавіў парачку розных фішак. Калі там добра памятаю, што першыя паўгады ўвогуле не плаціцца ЗУС. Не, плаціцца. Ці там увогуле яшчэ менш. Там мінімальны. Там увогуле мінімальны, там нейкі там грошы. Там, калі не памыляюсь, 300 злотых. Нормальные грошы. Я плачу... Добра. Давай. Гэта іншы падкаст. Тут мы не жалімся на жыццё. Так, прабачце. Тут мы, на жаль, не можам лаяцца, таму... Падтрымайце наш праект «Каляска на Баймі кофе». Гэта вельмі важна. Мы, канешне, зарабляем на сваё жыццё асобна, але гэты падкаст выходзіць менавіта дзякуючы вашай падтрымцы. Так, мы будзем вельмі вам удзячныя. 6-й пункт – гэта пытанне бяспекі. Мы ведаем, казалі ў мінулым выпуску пра тое, што Польшча траціць шмат грошай на менавіта абаронную прамысловасць, значна больш, чым сярэдняя па НАТО, якое патрабуе там 2%, зараз амаль 5, ты казаў. Так. Вось, і ці гэта заслуга ПІСа? Так, узрост выдаткаў на абарону – гэта перадусім заслуга ПІС. Канечне, перад 22 годам, скажем так, не было бачна, каб ПІС намагаўся там неяк павялічваць вельмі моцна выдаткі на армію і зброю. Але ўсё змянілася 24 лютага 22 года. Ось. Рэакцыя права і справядлівасці на ўсё гэта была, з аднаго боку, крыху хаатычная, як кажуць некаторыя злыя языкі. Ось. Але ўсё ж такі трэба пахваліць права і справядлівасць за тое, што яны вычулі момант і пачалі пампаваць вялікія грошы на азбраенне. Так. Ось, Польшча робіць вялікія закупы ў ЗША, купляюць Хаймерсы, купляюць Абрамсы. Там просто неверагодны шау закупов у Карэі. Ось, там просто неверагодная колькасць рознай зброі будзе пастаўленая паўднёвай, канешне, Карэі. Так, ось. Канешне, там злыя языкі кажуць, што там усё крыху хаатычна і дзяржаўны доўг расце просто неверагодна моцна і хутка. Але у нас сёння толькі пазітыўнае, таму гэта сапраўды вялікі плюс у капілку 8 гадоў кіравання права і справядлівасці. Гэта дапаможа Польшчы мадэрнізаваць сваю армію і выйсці на абсалютна новы ўзровень, калі гаворка пра абарону. Так. І дапамогу Украіне. Другі пункт, які я тут сабе ў сваім канспекціку пазначыў, так што рэакцыя ўвогуле ўраду права і справядлівасці на дзеянні розных усходніх суседзяў. Вось, і гэта і рэакцыя на міграцыйны крызіс. Ось, і, канешне, гэта рэакцыя перадусім на вайну ва ўкраіне. Так. Польшча зразумела, што трэба як мага хутчэй
паставіць усю магчымую, ну, што можа паставіць, так, зброю ўкраіне, каб гэтая вайна не дапаўзла да Польшчы, так, і проста вось паехалі эшелоны зброі, так, гэта былі там і танкі, гэта былі і самалёты, і гэта была неверагодная колькасць абсалютна розных зброі, так. Я нават чытаў, не ведаю, ці гэта байка, ці гэта праўда, пра тое, як Польшча перадавала мігі, савецкія яшчэ самалёты праз мяжу Украіне, што яны іх разбіралі тут, Штосьці такое я таксама чытаў, так, давозілі часткамі да мяжы, тыпу перакідвалі, і потым ужо ва Ўкраіне іх сабіралі, і быццам бы польскія ну, там, інжынеры казалі, што гэта немагчыма, але украінскія інжынеры сабралі і выкарыстоўвалі іх потым ужо ў баях. Малайцы, ну, насамрэч малайцы. Увогуле, такім чынам Польшча вырашыла некалькі пытанняў. Па-першае, пазбавілася зброі, якую трэба было б ужо мадэрнізаваць у нейкі момант. Гэта абсалютна не значыць, што украінцам далі нейкае там гаўно, прабачце. Вось. Не, гэта далі ўсё тое, што было сапраўды на выпасажэнню, так, то бок, ну, што выкарыстоўвалася ў польскай арміі. У кніжцы таксама, гэта ўсё тая ж кніжка «Польска на войне», чытаў, што за некалькі месяцаў да пачатку ўторгнення Дуда і Зяленскі пілі дзесьці на Вісле, тыпу праз гэта ў іх сталі больш зразумелыя і блізкія сціслыя стасункі, і менавіта праз гэта вось Дуда так больш упісваўся быццам бы. Ну, дарэчы, гэта проста чарговы раз паказвае, наколькі важныя асабістыя кантакты ў вялікай палітыцы. Так, вось Дуда Трамп таксама вось вельмі важна ў палітыцы наладжваць менавіта такія асабістыя кантакты, сяброўскія кантакты. Вось калі ты з некім сябруеш, калі ты з некім можаш проста вось на ты ў чатыры вока паразмаўляць недзе там, так, вось гэта вельмі важна і гэта вельмі цэніцца заўсёды. Ось. І тут гэта таксама дакладна спрацавала на карысць. Магчыма, гэта не было як піццё там чагосьці на Вісле, ось. А нават калі там панове проста сядзелі і пілі сабе каву з каньяком у прэзідэнцкім палацы, то гэта таксама вельмі добра. 7 пункт. Больш пра Украіну. Гэта менавіта дапамога бежанцам, якіх прыехалі мільёны з Украіны пасля 24 лютага 22 года. І Польшча, наколькі я ведаю, там выдаткавала нейкія велізарныя сумы, і там на нізавым узроўні было шмат валантэраў, проста людзей, якія дапамагалі і працягваюць дапамагаць Украіне. Першыя там дні нават гэта было асабліва важна, таму што трэба было дапамагчы людзям, як дабрацца да горада, увогуле сім-карты і так далей. Тут на вакзалах цэлыя там валантарскія цэнтры былі, і ў Варшаве, у іншых гарадах, і на мяжы. Ну, тыпу, зразумела, што роля ўраду тут таксама вялікая, але вось распавядзі падрабязней пра гэта. Перш за ўсё трэба пахваліць польскае грамадства. Бо польскае грамадства спрацавала на проста 10 балаў. Ось. Ты ўжо таксама быў у Польшчы ў той момант, ты бачыў, як гэта выглядала. Так, то бок, ось раніца 24 лютага у мяне разрываўся тэлефон, мне тэлефанавалі ўсе мои знаёмыя сябры, бо яны ведалі, што я беларус, а ў іх разуменні, раз я беларус, то я павінен добра разбірацца ў украінскім пытанні. Так? Яны проста пыталіся, што рабіць. Ось. І я нават не чакаў ад людзей, вось ад некаторых людзей, якіх я ведаю, што яны проста вось у той жа дзень раніцай ўжо там лазілі па бедронках, куплялі там памперсы для дзяцей, сродкі там чысціні, там яшчэ нешта, і ехалі на мяжу. І гэта было вау. Сапраўды, такой салідарнасці я не бачыў ніколі ў жыцці. Але польская дзяржава тут таксама даволі добра спрацавала, бо злыя языкі, як заўсёды, кажуць, што там, ну, некаторыя рэчы з дапамогай былі там крыху запаздалымі. Ось. Недзе дзяржава не рэагавала так хутка, як павінна. Ось. Але ўсё ж такі, ну, сёння мы канцэнтруемся на пазітыўных так, аспектах. Скажу так, Польшча даволі хутка ўвяла, па-першае, розныя спрошчаныя схемы ўезду людзей у Польшчу. Потым легалізацыі яшчэ. Так, ну, першае гэта быў уезд. Так, вось, калі там стаялі проста сотні тысяч людзей з таго боку, так, і проста амаль што, можна сказаць, адчынілі межы. Так, то бок проста людзі прыязджалі свабодна, нават без дакументаў. Увогуле, бо вядома, людзі уцякалі з вайны. Так. Шмат хто з палякаў дазваляў бежанцам з Украіны затрымацца ў сябе. Былі нават цэлыя сервісы, праз які можна было знайсці жытло. Так, можна было ці там затрымацца проста ў кагосьці быў нейкі вольны пакой, ці нехта меў вольную кватэру. Так. Дзяржава даплочвала. Ось, калі я добра памятаю, 40 злотых за чалавека ў дзень.
Вось, окей, гэта не нейкія там вялікія грошы. Так, гэта як там стаўка ў найтаннейшым хостэле. Там нават цяпер, здаецца, ўжо няма такіх ставак. Так? Вось, але гэта была такая вось дапамога дзяржавы, якая там дапамагала нешта зрабіць. Пасля гэтага тое, што ты казаў, спрошчаная легалізацыя. Вось, статус УКР, ён, здаецца, мне называецца так. Вось, УКР. Так? Гэта вось той статус, па якім жывуць бежанцы з Украіны, так, які дазваляе ім, ну, па-першае, працаваць, карыстацца сацыяльнымі бенефітамі, вадзіць дзяцей у школу, занимацца бізнесам. Дарэчы, гэта проста вельмі важны пункт, бо ІП гэта было заўсёды прэрагатыва грамадзян і людзей з ПМЖ, то бок са сталым побытам. Вось, гэта вось у апошнія пару гадоў змянілася менавіта вось для украінскіх бежанцаў і, напрыклад, для некаторых мігрантаў з Беларусі. Дастаткова прайсціся па Варшаве, мы бачым вось там украінскі фрызер, так, украінская пекарня, рэстаран, там ці яшчэ нешта, так. Вельмі шмат такіх розных бізнесаў. Таксама варта памятаць, што гэтыя людзі плацяць падаткі, плацяць ЗУСы, так, то бок яны не проста сядзяць тут як дармаеды нейкія, не, яны працуюць на польскую эканоміку. Гэта, ну, вельмі крута і вельмі вау, бо у ЗУСе заўсёды проста вялікая дзіра. Вось, дзіру ў ЗУСе можна параўнаць з чорнай дзірой, якая ў цэнтры галактыкі Млечны шлях. Сур'ёзна. І гэта проста бездна. Ну, я просто не разумею, ну адкуль там дыра? Мы плацім проста апошнія грошы, без штаноў хожу. Заплаціць гэта ЗУС. Шчыра, пра гэта варта запытаць увогуле эфектыўных менеджераў, якія незалежна ад партыі кіруюць гэтай краінай апошнія 35 гадоў. Вось, сур'ёзна. То бок, падобная дзіра назіраецца яшчэ ў Міністэрстве аховы здароўя. Окей. І апошні пункт, 8. Нам, на самой справе, я ўпэўнены, што ты з каментароў просто гэта дастаў, бо ў каментарах пад нашым падкастам заўсёды пішуць, што ПІС для беларусаў гэта топ. Дональд Туск не падыходзіць з беларусам, вось беларусы чакалі кааліцыю, дачакаліся, стала горш. Так, я шмат разу казаў і не перастану казаць, што фактычна права і справядлівасць была больш адкрытая, вось, і менш прагматычная, менш сухое ў беларускім пытанні, ставілася да іх больш сентыментальна. І ўвогуле гэты накірунак палітыкі быў для них заўсёды важнейшы, ось, чым для грамадзянскай платформы. У апошнія гады у Польшчы неверагодна вырасла колькасць беларусаў, мы гэта ведаем, мы пра гэта шмат разоў казалі. Ось, і шматлікія праграмы дапамогі, шматлікія спрашчэнні, напрыклад, легалізацыі, выдача дакументаў, напрыклад, што вельмі важна, так? Гэта ўсё рабілася падчас права і справядлівасці, падчас іхняга кіравання менавіта. Таму гэта той пункт, за які проста я асабіста, вось, ад імя беларусаў ім сапраўды удзячны. Вось. І вельмі крута, што яны зрабілі так шмат. Ну і таксама трэба ўзгадаць, што вось пра 7 пункт мы казалі пра дапамогу бежанцам з Украіны, і гэта тычыцца не толькі украінцаў, якія прыехалі з Беларусі, з Украіны, але таксама і беларусам, якія прыехалі з Украіны. З Украіны прыехала неверагодная колькасць беларусаў, там дзесяткі тысяч, ці нават больш людзей, там, ну, сапраўды вельмі шмат людзей. Я асабіста сустракаў у Польшчы вось у апошнія 2,5 гады вельмі шмат беларусаў, якія прыехалі там з Кіева, Львова ці іншых гарадоў, так? Яны атрымоўваюць крыху іншы статус. Ось, я ўжо не памятаю дакладных там, як это, там, механізмаў, як это рабілася. Статус быў крыху ніжэйшы, ось, але ўсё ж такі таксама яны атрымалі неабходную дапамогу, ім дазволілі легалізавацца, ім дазволілі застацца ў Польшчы. Дзякуй, ПІС. Дзякуем. 8 пунктаў, за якія асабіста ты пахваліў ПІС. Ці гэтага дастаткова, давай так. Бо быццам бы атрымалася так, што ўсё ж такі польскае грамадства вось на выбарах 15 кастрычніка прагаласавала так, што быццам бы мінусаў ўсё роўна было больш. Што рабіць беларусам, якія хутка, ну, там, цягам пэўнай колькасці год да 10 атрымаюць польскія пашпарты? За каго ім галасаваць? Бо быццам бы праз гэты выпуск весь лейтматыў ідзе тое, што ну, для беларусаў ПІС клас, і трэба галасаваць за ПІС. Сябры, перадусім, каб разумець кантэкст, разумець усю лепш польскую палітыку, перадусім падпісвайцеся на наш канал. Галасуйце за зроблена ў Польшчы. Глядзіце чарговыя выпускі, бо мы будзем распавядаць вельмі шмат цікавага. Слухайце нас, дзяліцеся з сябрамі, знаёмымі, членамі сваіх сямей.
Разбірайцеся ў польскай палітыцы, і тады вы зразумееце, за каго вам асабіста галасаваць. Мы не будзем ніколі казаць вам, на каго аддаваць свой голас, але я пастараюся навучыць вас самастойна разабрацца, хто вам бліжэйшы і за каго варта свой голас аддаць. Калі шмат грошай занясуць. Ну, тут такое не здараецца. Каб нам не зносілі партыі, мы не прывалі ад іх грошы, калі ласка, падтрымайце нас на байміку. Так, каб мы і далей заставаліся незалежнымі, то, калі ласка, падтрымлівайце нас, тады ніводная партыя, ніводны палітык не здолее нас перакупіць. Калі нават здолее, мы папярэдзім пра гэта. І якія вынікі? Тыпу, ПіС, базава гэта вось, не мая партыя, я б за яе не галасаваў, асабіста я. Але ты называеш пункты, за якія сапраўды можна быць удзячнымі, і гэта, нельга забываць. Канешне, як заўсёды існуюць злыя языкі, якія кажуць, што вось мінусаў было значна больш. Але сёння ў нас толькі пазітыўна. Калі вы хочаце нам дапамагчы і таксама напісаць нешта добрае водраз ПіС, пішыце ў каментары, магчыма, вы узгадаеце нешта яшчэ, чаго не ўзгадаў Кірыл. Вось, і да сустрэчы у наступным выпуску. Вось, спадзяемся, вам спадабалася. Усе 8 пунктаў, асабліва, калі вы галасуеце за ПіС, я спадзяюся, што вы проста 50 каментараў напішыце. І дзякуй, што паглядзелі наш сённяшні выпуск.